Хайді, дзяўчынка Альпаў. Вітер свіжа, а чому? Так здалеку чую гук його, ну а в облички чому? Бо чекають з позірку майгу. Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені, кідрики і хвики гор. Кларыны пачуцці. Хайді, ужо раніца. Не засынай, пора ўставаць, Хайді. Хайді. Добрый день. Клара! Добрый день, Клара! Адчыні в акно, калі ласка. Зараз. А? Яшчэ вельмі рана. Так, але сёння мы ідзём у горы. Давай паспяшаемся і здзівім фрэйлін Ротенмаер. Ура! Давай! Наперад, Хайді! Га? Ты куды? Дакладна. Усё добра, падсунь мне крэсла. Угу. Калі ласка, прытрымай яго. Справішся? Усё ж не магу. Клара! Хацела спраўдзіць, ці атрымаецца сесці самастойна. Лепей паклікаць фрэйлін Ротенмаер, сходзіш па яе? Угу. Што? О, тётачка Лінда! Хайді! О, не-не! Што вы тут робіце, тётачка? Вечарам да мяне зайшла адна сварлівая жанчына і прасіла ёй дапамагчы. Сварлівая жанчына? А, гэта фрэйлін Ротенмаер. Так, нешта з Ротен. Карацей, яна папрасіла дапамогі па доме. У мяне досыць сваіх спраў, але яна абяцала добрыя грошы. Твая нямецкая дзяўчынка, пэўна, з вельмі багатай сям'і. Так, але дзе сама фрэйлін Ротенмаер? Выйшла толькі што пашукаць вам памагатых, каб падняцца ў горы. Ясна. А можаце нам дапамагчы? Клара не можа сама перасесці ў крэсла. А, паненка, вядома. Хайді! Хайді, з кім ты размаўляеш? З тётачкай Ліндай. Цікава, ці яны прачнуліся? Вось як? Значыць, фрэйлін Ротенмаер пойдзе з намі? Я вярнуся і дагатую сняданак вам. Так, дзякуй вам. О, Пітер! Добрый день, Пітер. Добрый. Добрый день. Сёння ты рано. Хацеў спытаць, што вы будзеце рабіць? А дзе тая грубая цётка?
Пайшла шукаць людзей, якія дапамогуць падняцца на гару. О! Значить, ви пойдете? Так, вядома. Ага. Тады я пачакаю ля фонтана. О, гэта Йозеф. Добрый дзень, Йозеф! Йозеф, ты нас шукаў? Клара, гэта Йозеф. А, ён большы, чым я сабе ўяўляла. Не ўкусіць? Не бойся. Добра. Йозеф. Йозеф. А ты праўду казала, Хайді. О, вы ўжо падняліся. Вітаю, дзядуля. Добры дзень. І вам добрый дзень. Добра адпачыла, Клара. Так, вельмі. Ясна, я рады. Дзядуля, а як мы падымем Клару ў горы? Наконт гэтага... Добрый дзень усім. Добрый дзень. Не хвалюйцеся пра ўздым на гару. Я прывяла некалькі вяскоўцаў на дапамогу. Вяскоўцаў? Так, ужо амаль усё гатова. Крэсла, у якім ты паедзеш? Відаць, так. Гэй, занясіце яго сюды, калі ласка. Ага. А цяпер, паненка, давайте паснедаем. Ужо час. А? Што? Паехалі? Ага. Вось так. Дзядуля, пачакай крыху. Пітер, нешта ты сёння позніся. Чакаеш кагосьці? Так, вось яны. Што гэта? Хе-хе, нас папрасілі дапамагчы. О, Пітер! Столькі козачак! Прабач, што мы позна. Нічога, пойдзеце са мной. Ага. Добры дзень, якія вы жвавенькія! Добры дзень! О, гэта Снежка, так? Ты ведала? Вядома, гэта Снежка-дачка. А вось Снежка-маці, так? Можна патрымаць Снежку? Так. Снежка! Яна не любіць, каб яе абдымалі. Лічыць, што ўжо дарослая. Вось як. Ну так, яна ж старэйшая за вашу Мілку. Ты пра Мілку ведаеш? І яшчэ шмат пра што. Глядзі, вунь там турак, а гэта... А, гэта зелянушка, правільна? Ого, адгадала. Адкуль яна ведае? Зелянушка меншая за астатніх козачак, бо яна іншай пароды. Проста Хайді ўсяму мяне навучыла у Франкфурце, а потым праз лісты. Праўда, вось як. Гэй, генерал. Не затрымлівайцеся, козы ўжо блякочуць ад голаду. Ага. О, нябёсы, што я раблю ў гэтым месцы поўным жывёл? Прабачце за спазненне. Я паеду на гэтым? А чым мой конь не падабаецца? Вы самі прасілі прыйсці? Не, нічога. Я паеду, іншага выбару няма.
Прабачце, спыніцеся, калі ласка. Цудоўна! Сапраўды прыгожа. Хайдзі, мы блізка? Так, амаль на месцы. Наперад! Глядзі, вунь наша горная хацінка! Прыгожая! Яна так высока! Пітер, пачакай, я прывяду нашых коз! Ага. А там ялінкі, пра якія Хайдзі расказвала. Гляньце, Клара прыехала! О, гэта Мілка, Мілка, хадзі сюды! Мілка, я тут! Мілка, ідзі да нас! Хорошенькая! Ой, и Снежка! Амаль аднолькавыя! Так мила! Што вы робіце? Мо і так сёння позна. Трэба спяшацца, бо козы згаладнеюць. Прабач, Пітер. Усё добра, просто пора ісці. Ісці? Што? Вы не пойдзеце са мной на пашу? Фрейлін Ротенмаер, можна нам з Пітерам на пашу? Ні ў якім разе. Мы і сюды надта цяжка дабіраліся. А з гэтымі людзьмі я дамаўлялася толькі дасюль. Усё, дзякуй вам за працу. Вяртайцеся па нас, калі пачне цямнець. Добра, спадарыня. Да вечара, дзядзька. Так, дзякуй вам. Авой, вось як. Хайдзі, ты незразумела мне сказала. Я думаў, вы пойдзеце са мной наверх. Але даруй, калі ласка. Нічога страшнага. Мілка, Снежка. Хадзем. Ідзіце наверх. Часам даводзіцца быць з імі строгай. Паненка? Вы, мусіць, стаміліся? Не, зусім не. Вось, Клара, у гэтым крэсле будзе выгодней. Сядай. Дзякуй, дзядуля. Нарэшце я ў горах. Нібыта ў сне. Неба якое блакітнае. Аблокі як вагенчыкі. Ветрык дзьме. Я чую ялінкі. Клара, хадзем. Перастань, Адельхайда. Не хвалюйцеся. Едзьма! Спыніся! Не бойцеся гэтага месца. Хай робяць, што ім хочацца. Але... Прыгожая крыніца. Агромністая. Цяпер яны маўчаць, а калі наляціць вецер, яны быццам размаўляюць. Часам нават сварацца, нібы разлаваныя. Праўда? І я хачу паслухаць. Зімой, засыпаныя снегам, яны абараняюць аленяў, трусоў і птушачак сваімі галінамі. І даўно яны тут растуць, Хайдзі?
Не ведаю. Дядуля казаў, што яны былі такія ж высокія, калі ён прыйшоў. Такія магутныя і вялікія. Ялінкі, гэта Клара! Добрый дзень! Што за паводзіны? Тут вам няроўная падлога. А як што здарыцца? І каменне? Вы прызвычаецеся. Якое месца? Мы будзем есці звонку? Мне так падабаецца! Абед будзе праз хвіліну. Думаю, вы прагаладаліся з прагулкі. Так, думаю, у такім прыгожым месцы я з'ем больш, чым звычайна. Ха-ха-ха. Добра, добра. Гэта небяспечна, там абрыў! Усё ў парадку. Спыніся, Адельхайда! Для фрэйлін Ротенмайер тут больш небяспечна, чым для мяне. Вяртайцеся, абед гатовы. А, паехалі. Угу. Дабаўкі! О, паненка! Вы заўсёды елі так мала. Але мне так смачна. Не каштавала нічога смачнейшага. Ха-ха-ха. Усё праз горнае паветра. На свежым паветры ежа смачнее. Чаму вы не п'яце, фрэйлін Ротенмайер? Ну, мне проста не падабаецца казінае малако. Га, але яно смачнюткае, а гэта моя другая порцыя сыру. Хайді, пакажаш хацінку па абедзе? Ага. Які вялізны кацёл! Мы варым у ім сыр, я таксама дапамагаю. Твой пакой наверсе, правильно, Хайді? Можна паглядзець? Так, хадзем. Дапамажыце, калі ласка. Зараз. Я тут, я тут! Гэта мой ложак. Як салодка пахне. Гэта сена, так? Так прыемна. Перад сном я гляджу на зоркі, яны свецяць з вакенца. Вельмі прыгожа, цудоўна. Хачу застацца тут назаўжды. І кожную ночку глядзець з табой на зоркі. Праўда? Тады заставайся ў нашай хаце жыць. Я б хацела. Але фрэйлін Ротенмайер... Клара, калі праўда хочаш застацца, трэба самой спытаць у фрэйлін Ротенмайер. Мы з Хайдзі паклапоцімся пра цябе, пакуль яе не будзе. Дзякуй, дзядуля. Што вы сказалі? Хочаце ўвесь час жыць тут? Так, хачу. Ні за што. Горы надта небяспечныя. Яны не прыстасаваныя для жыцця людзей, разумееце? Але ж мы з дзядулем тут жывём. Але не паненка. З яе здароўем. Не хачу вяртацца. Паненка! Фрэйлін Ротенмайер, хіба кепска даць ёй такое асаблівае лячэнне? Хайдзі жыве ў горах. Чаму Клара не зможа? Што вы сказалі? А калі з паненкай нешта здарыцца? Кларын доктар прыязджаў, каб упэўніцца, што ёй можна тут жыць, і вырашыў, што горы могуць дапамагчы ейным нагам. А цяпер Клара сама хоча застацца. Хіба не варта паважаць ейныя пачуцці? Фрэйлін Ротенмайер, прашу, дазвольце застацца. Але... Ну што мне з вамі рабіць? Я ж толькі для вас стараюся, паненка, а вы руйнуеце ўсе планы. Фрэйлін Ротенмайер. Апроч іншага, я тут жыць не змагу. Тады спыніцеся ў вясковым доме, фрэйлін Ротенмайер. Немажліва.
Мой абавязак прыглядаць за вамі ўвесь час. Тады падымайцеся сюды штодзень. Як гэта? Паненка, яны дапамогуць спусціцца. Будьце разважлівымі і хадземце са мной. Не хачу, я застануся ў горах. Не. Вас не пераканаць? Так. Хай будзе як хочаце. Спадар, Адельхайда, прыглядзіце за паненкай. Як цудоўна, Клара! Так. Заўтра я прыеду вельмі рана. Сняданак будзе а 7:00. Трэба працягнуць урокі. Мы мусім нагнаць той, што прапусцілі сёння. І не забудьце, калі ласка, пра лекі. Да заўтра. Перапрашаю за турботы. Уніз паеду толькі я. Дабранач, фрэйлін Ротенмаер! Дабранач! Бывайце, убачымся. Там Пітер, хадзем! З вяртаннем! Мы вярнуліся! Гляньце, я прынёс вам кветкі. Пітер! Ах, якія прыгожыя! Дзякуй, Пітер! З вяртаннем, Мілка! Снежка! Не-не, гэта Мілка, а вось Снежка. Засыналі Хайдзі і Клара поруч, на ложку сена і гледзячы на зоркі над гарой Альмай. Думкі пра заўтра напаўнялі іхнія сэрцы радасцю. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Леі Тацяне Ляўковіч, Валерыю Мяцельскаму, Яўгену Бараноўскаму, Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Як дзіця мальгавачка бяжыць, парака зелянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы. Цябе мальгавачка бяжыць. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.